Эта перадача знята по просьбе нашего постоянного глядача Виталика. Виталя, привет! Бываюць у гісторыі такія вось сітуацыі. Калі частка арміі, якая ваюе, выходзіць з-пад кантроля свайго камандавання і абвяшчае бунт. Там па розных прычынах. Ідэалагічнае разыходжанне, слабасць цара-караля ці проста кармёжка дрэнная і снарадаў не даюць. Тимох, нейкія ты занадта ўжо свежанькія навіны падаеш. Ты пра 23-й год? Не, сёння будзем гаварыць пра пачатак 20-го стагоддзя. І ў нейкім сэнсе нават глыбей. Пра спробу адраджэння ў гэтым 20-м стагоддзі Вялікага княства Літоўскага. У мініяцюры. Здарылася гэтая спроба, калі адзін генерал польскага войска, Люцыян Жалігоўскі, падняў бунт супраць свайго камандавання і асабіста супраць Юзефа Пілсудскага. Але інтрыга гэтай сітуацыі ў тым, што Пілсудскі сам папрасіў Жалігоўскага падняць супраць яго бунт. Такая вось загагуліна. Што за шматхадоўка? Якая яму выгада? А вось зараз я вам раскажу. Запарвайце гарбатку, даставайце свае пячэнькі, усажвайцеся паўтульней. Гаварыць сёння будзем пра невялікую дзяржаву, якая існавала на памежжы Літвы і Беларусі ў 1920-х гадах. Сярэдняя Літва называецца. Чулі пра такую? Не чулі. А вот чулі, ды хутка забылі. Ось зараз я вам і распавяду. Паехалі. Пачнём давайце з агульнага кантэксту, але караценька. У 1917 годзе, пасля доўгай Першай сусветнай вайны, развалілася Расійская імперыя. Неяк так. У 1920 годзе маладая бальшавіцкая дзяржава зладзіла вялікі наступ на тэрыторыю Польшчы і дайшла амаль што да Варшавы. Маршал Тухачэўскі вёў сваю зусім нядаўна сабраную чырвоную армію на вызваленне ўсёй Еўропы ад буржуяў і капіталізму. Але пад Варшавай здарыўся цуд. У Польшы гэтая падзея так і называецца – цуд над Віслай і святкуецца як дзень войска польскага 15 жніўня. Там польскае войска пад кіраўніцтвам маршала Юзефа Пілсудскага разбіла бальшавікоў і тыя пабеглі назад, у бок Масквы. Ура! Перамога! О, пабеглі! Бабуіны маскоўскія ў сваю Масковію! Толькі пяты блішчаць! Польскае войска не лыкам шытае! Нялёгка было, канешне, але далі рады! А дзе тут у вас піўца папіць? У Варшаве, га? Бо я сам з-пад Ліды, дык не ведаю, калі наступным разам у сталіцы буду. І вось яна нагода парадавацца і павесяліцца, бо ўсё ў палякаў нібыта складвалася добра, калі б не адна праблема – літоўцы. А літоўцы гэта праблема? Часам бывае і так. Літоўцы якраз у гэты час таксама будавалі сваю маладую дзяржаву і з баямі вызначалі межы сваёй рэспублікі. Бальшавікі перад адступленнем перадалі Літве, з якой яны тады саюзнічалі, землі Віленшчыны і самой Вільні. А Вільня – это ж не проста горад, это сімвал. І ў 1920 годзе гэты горад-сімвал апынуўся ў руках літоўцаў. Пілсудскі рваўся вызваліць сваю радзіму, бо ён жа сам быў родам з Віленшчыны, але не мог. Дык а чаго не мог? У Пілсудскага ж такія вусы, і войска, і конь. Па-першае, не конь, а кабыла, каштан. Па-другое, пасля вайны з бальшавікамі ў палякаў заставалася вельмі мала сілаў, ды яны былі раскіданы па вялізнай тэрыторыі. А па-трэцяе, рукі выкручвалі міжнароднае абавязальніцтва. Антанта была супраць і патрабавала распачаць мірныя перамовы з Літвой. Антаніна? А што это за паненачка такая? І чаму яна там усім камандавала? Не Антаніна, а Антанта. І гэта не жанчына была. Так называўся саюз Францыі, Англіі і Расіі, які перамог у вайне Германію з яе саюзнікамі. Па выніку пераможцы, ўжо без Расіі, зразумела, займаліся ўладкаваннем новых межаў Еўропы, стварыўшы першую вялікую міжнародную арганізацыю Ліга нацый. І да іх просьбаў нельга было не прыслухоўвацца, яны ж пераможцы. Па выніку, пад напорам Еўропы 7 кастрычніка 1920 года Польшча вымушаная была заключыць мірную дамову з Літвой,
па якой Літве пераходзіла Вільня. Гэтае рашэнне ніяк не задавальняла ні Пілсудскага, ні ладную частку палякаў, але зрабіць з гэтым нічога было нельга. І тады маршал Пілсудскі прыдумаў хітры, вельмі хітры план. Я плётак не люблю, я их не пераношу. Але маю такую інфармацыю, што пан Пілсудскі паклікаў да сябе генерала Жалігоўскага і загадаў яму ўзяць Вільню. Мы будзем браць Вільню дык Вільню, толькі загадаў на рудых вярблюдах браць. А што? Мы, жаўнеры, людзі паслухмяныя, загадаў, то і будзем браць на рудых вярблюдах. А што? Ён паклікаў да сябе аднаго з генералаў, Люцыяна Жалігоўскага, і прапанаваў таму падняць бунт супраць сябе. Але за ганьком быў мужик, нічога не скажаш. Бачна, што свавольны гарэза. Але навошта гэта ўсё? Ну, план быў да неверагоднасці просты. Жалігоўскі павінен быў разам з узбунтаваным войскам захапіць Вільню, то бок зрабіць тое, што сам Пілсудскі зрабіць не мог. Такая вось шматхадовачка. Але перш чым расказаць вам, чым гэта шматхадовачка скончылася, я хацеў бы пазнаёміць вас з галоўным героем гэтай гісторыі, Люцыянам Жалігоўскім. Люцыян Жалігоўскі быў родам з Віленшчыны, як і Пілсудскі. Ён нарадзіўся пад Ашмянамі, але ягоных бацькоў саслалі ў Сібір, таму дзяцінства малы Люцыян правёў у цёткі, у мястэчку Жупраны. Гэта, дарэчы, зусім па суседству з Багушевічам. Можа быць, яны нават перасякаліся. Сваёй прафесіяй Жалігоўскі выбраў вайсковую справу. Скончыў школу юнкероў у Рызе, паступіў у расійскае войска, удзельнічаў у руска-японскай вайне 1905 года, а пасля служыў у Ростове. Дык ён таксама бунт з Ростова пачаў. Не, бунт быў пазней. Это ўвогуле зусім іншая гісторыя. Жалігоўскі паступова рос па службе і на пачатку Першай сусветнай вайны быў ужо падпалкоўнікам. У той жа час Жалігоўскі не забываў, хто ён і адкуль. Таму быў актыўным удзельнікам канспірацыйных арганізацый, якія аб'ядноўвалі польскіх афіцэраў у расійскім войску. Як толькі расійская імперыя развалілася, Жалігоўскі адразу ўключыўся ў работу па стварэнні новага польскага войска. Ён служыў, ваяваў у Беларусі, на Кубані, у Кіеве і паказаў сябе вельмі спрытным камандзірам. Пілсудскі выбраў Жалігоўскага не проста так. Яны абодва былі з Віленшчыны, з таго рэгіёну, дзе перапляталіся польская, беларуская і літоўская культуры і ўтваралі той самы слаёны пірог ідэнтычнасцю, пра які мы распавядалі ў апошняй перадачы першага сезона. От смачны быў пірог. Ням-ням. Ну так, і перадача выйшла неплохая. Вось жа Пілсудскаму і патрэбны быў Жалігоўскі. Іншы генерал змог бы не зразумець усёй тонкасці задачы. Пілсудскі здаўна выношваў ідэю канфедэрацыі, пэўнага аднаўлення былой Рэчы Паспалітай, калі ў склад Польшчы ўваходзяць землі Вялікае княства Літоўскае са сваімі правамі. Але землі ВКЛ маршалак дзяліў на заходнюю, сярэднюю і ўсходнюю Літву. Заходняя Літва – гэта якраз Балцкая Літва з цэнтрам у Коўны. Усходняя Літва – гэта землі заходняй Беларусі з пераважна беларускім насельніцтвам і сталіцай у Наваградку. А сярэдняя Літва – гэта якраз месца перамяшання ўсіх нацыянальнасцяў, цэнтр гэтага рэгіёна з магутным польскім прадстаўніцтвам і сталіцай у Вільні. Што гэта за ўсярэдненая версія? Даеш вялікую Літву ад мора і да мора. О, запомніце, Вялікая Літва. Неўражэнец гэтых земляў, усіх гэтых падзелаў мог бы проста не зразумець. А Жалігоўскі зразумеў. І мы з вамі разумеем. Таму што ў некалькіх перадачах распавядалі пра ідэю краёўства, ідэю тутэйшых інтэлектуалаў, якія спрабавалі неяк памірыць усе розныя ідэнтычнасці гэтых земляў. І вось Пілсудскаму прыйшлося да рэчы і ідэі краёўства, і ягоная ідэя з сярэдняй Літвой, якую ён вырашыў стварыць рукамі Жалігоўскага. Эй, жаўнер! Чаго? Ты хто такі? Свой тутэйшы. А веры якой? Польскай, вядома. А гаворыш як? Па-беларуску? А жывеш дзе? У Літве? У якой Літве? У гэнай, у сярэдняй, ці якой, ці ва ўсходняй, ну не ў заходняй жа ж. Пан Пілсудскі, у якой Літве гэта я жыву па вашай канцэпцыі, га? Спачатку Жалігоўскі моцна засумняваўся. Ну не кожны дзень табе галоўнакамандуючы прапануе падняць супраць яго бунт. Сам Пілсудскі яму казаў:
Можа наступіць момант, калі вы будзеце мець супраць сябе не толькі думку свету, але і Польшчы. Можа быць момант, калі нават я буду вымушаны пайсці супраць вас. Прыйдзецца ўсё ўзяць на сябе. Я не магу такога загадваць. Карацей, матывацыя так сабе. Жалігоўскі папрасіў адну ноч на падумаць, а раніцай пагадзіўся. Адзінае, што запрасіў для сябе першую беларуска-літоўскую дывізію. Гэта вайсковае фармаванне ўтварылася на тэрыторыі Беларусі і Літвы ў 1919 годзе для барацьбы з бальшавікамі. Яе спансіравалі тутэйшыя магнаты пад кіраўніцтвам Еўстафія Сапегі. І збіраліся там мясцовыя хлопцы, якія не любілі камуністаў. Вось жа, 8 кастрычніка 1920 года Жалігоўскі разам са сваёй арміяй рушыў на Вільню, а 9 кастрычніка, пераадолеўшы мінімальнае супрацьдзеянне літоўскіх атрадаў, захапіў сталіцу. Адтуль ён адправіў тэлеграмы ўсім уладарам свету, у якіх абвесціў, што ён адмаўляецца падпарадкоўвацца якім бы там ні было мірным пагадненнем і хоча, каб тутэйшы народ сам вырашаў сваю будучыню. І яно як бы гучала вельмі складна і лагічна, бо Вільню захапілі тутэйшыя хлопцы, удзельнікі першай беларуска-літоўскай дывізіі. Беларусы, палякі, яўрэі. А яўрэі тут пры чым? Ну, гэта ж Вільнішчына, там жыло шмат яўрэяў. Такім чынам, у пачатку кастрычніка 1920 года на карце Еўропы нечакана для ўсіх узнікла новая дзяржава пад назвай Сярэдняя Літва, створаная мясцовымі. Яна займала тэрыторыю вакол Вільні. З сучасных беларускіх тэрыторый у яе ўваходзілі Ашмяны, Астравец і Смаргонь. Жыло там каля 500 000 чалавек. Беларусаў з іх было каля 40%. А нам у школе такога не казалі. БССР была і БНР, а такой краіны мы не ведаем. А вось, глядзіце перадачу «Вусы з Карыны», яшчэ і не такое даведаецеся. Кіравалася Сярэдняя Літва самім Люцыянам Жалігоўскім, а таксама сабранай ім часовай кіроўнай камісіяй, якая збольшага ўключала ў сябе тамтэйшую польскамоўную віленскую інтэлігенцыю. Гербам Сярэдняй Літвы былі польскі арол і літоўская пагоня. Дзень добры, дзеці. Сёння ў нас урок біялогіі і тэма урока будова клетак. Але лепей я вам раскажу, як мы бальшавікоў пад Варшавай мачылі. Ой, яны чакалі, мы ім такога перцу з імберцам задалі, што толькі пыл курэў у іх пад нагамі. Пан настаўнік, а вы іх на конях білі? Не, ну што, ну на якіх конях? На вярблюдах рудых. Все разумелі, што Сярэдняя Літва гэта збольшага прапольская авантура, але на першым этапе існавання гэтай дзіўнай дзяржавы там склаліся спрыяльныя умовы для развіцця ідэяў краёўства. Это значыцца, што розныя нацыянальнасці атрымалі там шанец для самаразвіцця і самавызначэння. І беларускія дзеячы гэтым скарысталіся. Браніслаў Тарашкевіч, Вацлаў Івановскі, Антон Луцкевіч актыўна супрацоўнічалі з урадам краіны. Менш чым за паўгады ў Сярэдняй Літве былі адкрытыя 186 беларускіх школ, адна гімназія і адна настаўніцкая семінарыя ў Барунах. Баруны, прывет! У 1921 годзе па ініцыятыве Тарашкевіча было ўтворана таварыства беларускай школы. Тады ж быў заснаваны знакаміты беларускі музей у Вільні. Карацей, беларускае школьніцтва і культура пачалі нармальна так развівацца. Дык выходзіць, гэта цалкам беларуская дзяржава была? Больш беларуская нават, чым цяперашняя Беларусь? Ну, ўсё было, канешне, не так, і агулам гэтая адносная ідылія хутка завершылася. Варшава баялася гэтай гульні ў канфедэрацыю. Спачатку пад ціскам цэнтра Жалігоўскі памяняў урад на больш прапольскі, пасля чаго пазакрываліся амаль усе беларускія школы ў краіне і згарнуліся іншыя культурныя ініцыятывы. Таксама было расфарміраванае войска. А яно, дарэчы, было не такім малым, каля 17 000 жаўнераў. У пачатку 1922 года ў Літве праходзілі выбары ў парламент. Бачачы агрэсіўную палітыку паланізацыі, большасць літоўцаў, а таксама ладная частка беларусаў і яўрэяў на тыя выбары не пайшлі. Па выніку у парламент прайшло большасць дэпутатаў прыхільнікаў аб'яднання з Польшчай. 20 лютага 1922 года
Дэпутаты новага парламента прагаласавалі за поўнае ўключэнне сярэдняй Літвы ў склад Польшчы. Кароткая гісторыя дзяржавы, якую можна назваць мініяцюрнай наступніцай Вялікага княства Літоўскага, скончылася. Люди, запомните, что б ни было, ходите на выборы и бейте большевиков. Сам Люцыян Жалігоўскі з'ехаў з сярэдняй Літвы яшчэ ў 1921 годзе. Ён быў спашаны і прыняты пілсудскім і стаў ягонай правай рукой у шматлікіх пытаннях. Напрыклад, дапамагаў арганізоўваць майскі пераварот 1926 года. Да канца жыцця генерал працаваў на карысць польскай вайсковай справы і пры гэтым заставаўся гарлівым літвінам, які не любіў трох рэчаў – бальшавікоў, немцаў і літоўцаў. Ён жа сам быў лічвінам. Дык як ён мог не любіць літоўцаў? Ну, на той момант гэта ўжо была розніца. Літоўцы – гэта балтскі народ, які будаваў сваю дзяржаву, канкурэнта Польшчы. А літвіны – гэта нашчадкі старадаўняга Вялікага княства Літоўскага. Падаецца, менавіта Жалігоўскі спрычыніўся да фармавання папулярнага ў нас цяпер міфа пра тое, што сучасныя літоўцы – гэта нашчадкі жмудзі і не маюць права на спадчыну ВКЛ. Эх, такую краину профукали. Адам, ходи на пиво. Я не Адам, я Абрам. Пасуе, пошли. Можа быць, менавіта з-за гэтага ў 1920 годзе не спрацавала ідэя канфедэрацыі тутэйшых народаў у фармаце ВКЛ-міні. Не хапіла балцкага складніка. Нацыянальныя сваркі не дазволілі гэта зрабіць. Паглядзім, ці будуць замінаць гэтыя сваркі цяпер.